Отто Юлевич Шмидт нарадзіўся 30 верасня 1891 года ў Магілёве ў сям'і прыказчыка. Скончыў Магілёўскую мужчынскую гімназію, у другі клас якой паступіў адразу. Пасля вучобы ў адэскай гімназіі, якую закончыў залатым медалём, паступіў на фізіка-матэматычны факультэт Кіеўскага універсітэта. Пасля заканчэння навучальнай установы ў 1913 годзе Отто Шмидт быў пакінуты для падрыхтоўкі да прафесарскага звання. Отто Шмидт праявіў сябе ў многіх сферах жыцця. Ён займаўся прадуктовым забеспячэннем і працаваў у міністэрстве харчавання часовага ўрада, затым начальнікам управлення па прадуктаабмену. У канцы 1921 года Шмидт працаваў загадчыкам дзяржаўнага выдавецтва РСФСР. Працуючы ў дзяржвыдавецтве, Отто Юлевич задумаў выданне вялікага універсальнага даведніка. У 1925 годзе было заснавана акцыянернае таварыства «Дзяржаўнае навуковае выдавецтва» «Вялікая савецкая энцыклапедыя» і пачалася праца па падрыхтоўцы першага выдання. Усяго было выпушчана 65 тамоў. Яны выходзілі з 1926 па 1947 гады тыражом 50-80 тысяч экземпляраў. Да напісання артыкулаў прыцягваліся найбуйнейшыя навукоўцы краіны. З 1932 года Шмидт быў галоўным рэдактарам часопіса «Матэматычны зборнік». З 1929 года Отто Шмидт узначаліў кафедру алгебры Маскоўскага універсітэта. Найбольш результатыўна праявіў сябе ў сферы асветы. Арганізоўваў прафесійную адукацыю моладзі школьнага ўзросту. Ствараў тэхнікумы, забяспечыў павышэнне кваліфікацыі рабочых фабрык і заводаў. Рэфармаваў вузаўскую сістэму. З 1930 па 1931 гады працаваў дырэктарам Інстытута матэматыкі і механікі Маскоўскага універсітэта. З 1937 дырэктарам Геафізічнага інстытута Акадэміі навук СССР. Адначасова з 1932 па 1939 быў начальнікам галоўнага ўправлення паўночнага марскога шляху. З 1939 з'яўляецца віцэ-прэзідэнтам Акадэміі навук СССР. Асноўныя матэматычныя працы Отто Юлевіча Шмідта прысвечаны тэорыі груп. Знаменальнай працай у галіне матэматыкі стала манаграфія «Абстрактная тэорыя груп». Акрамя матэматыкі, Отто Шмідта вельмі цікавіла навука касмагонія. Закон планетных адлегласцей, які быў выведзены Шмідтам, з'яўляўся першым законам у гісторыі касмагоніі. Значнае месца ў яго жыцці займала экспедыцыйная дзейнасць. Ён быў адным з буйнейшых даследчыкаў Арктыкі. У 1929-30 гады вучоны ўзначаліў экспедыцыю на ледаколе Сядоў, якая арганізавала на зямлі Франца Іосіфа першую навуковую станцыю і стала базай для розных даследаванняў поўначы – метэаралагічных, геафізічных, гідралагічных, біялагічных. На станцыі быў сабраны каштоўны матэрыял, што дазволіў Отто Юлевічу Шмідту выступіць з прапановай прайсці ўвесь паўночны марскі шлях за адну навігацыю. У 1930 годзе падчас другой экспедыцыі былі адкрыты такія востравы, як Ісачынка, Доўгі, Вароніна, Хатні. У 1932 годзе ледакол Сібіракоў упершыню за 2 месяцы і 4 дні ажыццявіў праход з Архангельска ў Ціхі акіян. У 1933 годзе Отто Юлевич Шмідт узначаліў экспедыцыю на параходзе Чалюскін, якая спрабавала прайсці па вялікім паўночным маршруце за адну навігацыю. Па прычыне моцных вятроў і плыняў Чалюскін не змог выйсці ў Ціхі акіян. Судна было раздушана льдамі і на працягу 2 гадзін затанула. 104 удзельніка экспедыцыі высадзіліся на лёд, дзе правялі 2 месяца. Першым іх выявілі лётчыкі палярнай авіяцыі і на самалётах пераправілі на вялікую зямлю. Шмідт пакінуў лагер адным з апошніх. У 1934 годзе вуліца Быхаўская ў Магілёве ў гонар членаў экспедыцыі на параходзе Чалюскін была перайменавана вуліцу чалюскінцаў. У 1936 годзе Шмідт узначаліў новы палярны паход на ледаколе Ліпкі і правёў па паўночна-марскім шляху непрыстасаваныя ваенныя караблі, што мела вялікае значэнне для абароназдольнасці краіны. У 1937 годзе вучоны арганізаваў на паўночны полюс экспедыцыю, мэтай якой было стварэнне там дрейфуючай станцыі «Паўночны полюс-1». За ажыццяўленне гэтай аперацыі першаму палярніку краіны 27 чэрвеня 1937 года прысвоена званне Героя Савецкага Саюза. Ён узнагароджаны 3 ордэнамі Леніна, іншымі ордэнамі і медалямі. Памёр Отто Юлевич Шмідт 7 верасня 1956 года, пахаваны ў Маскве.
Імя палярнага даследчыка ўвекавечана на геаграфічнай карце ў назве вострава ў Карскім моры, паўвострава на поўначы Новай зямлі, мыса на Камчатцы. Яго імя носіць Інстытут фізікі зямлі Акадэміі навук Расіі і навукова-даследчы ледакол. У 1995 годзе Расійскай акадэміяй навук была заснаваная прэмія Отто Юлевіча Шміта за выдатныя навуковыя працы ў галіне асваення і даследавання Арктыкі. У горадзе Магілёве ў гонар выдатнага земляка названы праспект і мост праз раку Днепр, вуліцы ў Бабруйску, Быхаве, Гомелі, Горках. Устаноўлены мемарыяльныя дошкі на доме нумар 6 па праспекце Шміта і на будынку былой мужчынскай гімназіі па вуліцы Ленінскай, 41. Яго імя носіць Магілёўскі абласны цэнтр па гідраметэаралогіі і маніторынгу навакольнага асяроддзя.